Вітаю вас, паважаныя радыёслухачы. Серада, у эфіры радыёпраграма «Навагрудскія навіны». І бліжэйшыя 25 хвілін з вами буду я, Вікторыя Крывапуст. Сёння 8 ліпеня. У гэты дзень горад Навагрудак быў назаўсёды вызвалены ад ярма нямецка-фашысцкай акупацыі. Вызваленне прынесла беларуская наступальная аперацыя чырвонай арміі «Багратіён». Яна пачалася 23 чэрвеня 1944 года і пасля вызвалення Мінска 3 ліпеня уступіла ў другі этап, на якім перад войскамі другога беларускага фронта пад камандаваннем генерал-палкоўніка Захарова стаяла задача правядзення беластоцкай аперацыі. Яе мэтай было вызваленне заходняй Беларусі, уключаючы і Навагрудак, перасячэнне мяжы з Польшчай і выхад да мяжы заходняй Прусіі. Яшчэ да пачатку беластоцкай аперацыі 5 ліпеня пачалі актыўныя дзеянні партызанскія злучэнні, якія змагаліся з супернікамі на тэрыторыі Навагрудчыны. Гэтыя дзеянні былі строга падпарадкаваны планам правядзення беластоцкай аперацыі. З 1 па 10 ліпеня партызанскія брыгады імя Жукава, камандзір Васілевіч, якая неаднаразова атакавала ворага ў раёне Налібоцкай пушчы, нанесла праціўніку значны ўрон у жывой сіле і баявой тэхніцы. 520 нямецкіх салдат былі забітыя і 2845 узяты ў палон. З пачатку ліпеня рэгулярна ўступалі ў баі з акупантамі партызаны першай баранавіцкай брыгады пад камандаваннем Бубіна і першая кавалерыйская брыгада, камандзір Денісенка. Сваёй баявой дзейнасцю партызанскія фарміраванні аказалі неацэнную дапамогу часткам чырвонай арміі, якія пасля вызвалення сталіцы Беларусі хуткімі тэмпамі прасоўваліся на захад, пераадольваючы штодня некалькі дзесяткаў кіламетраў. Партызаны Навагрудчыны нанеслі суперніку сур'ёзныя страты ў жывой сіле і баявой тэхніцы, што істотна аслабіла яго абараназдольнасць. Дапамагалі яны і выбіваць гарнізоны суперніка са стратэгічна важных кропак і ўтрымліваць іх да прыходу савецкіх войскаў. Населены пункт Любча меў стратэгічнае значэнне. Са звестак архіва. Партызан брыгады імя Дзяржынскага Грабёнкін пісаў так: у тым выпадку, калі партызанскія атрады змаглі б заняць і ўтрымліваць райцэнтр, такі быў статус Любчы напярэдадні Вялікай айчыннай вайны, яны забяспечылі б хуткую пераправу праз Нёман частак чырвонай арміі. Калі б нам не ўдалося адбіць і ўтрымаць пасёлак, то тады немцы трымалі б выхадную мяжу абарону на высокім левым беразе Нёмана. Правы бераг жа быў нізінным і прастрэльваўся на вялікую адлегласць. У такім выпадку наступ савецкіх войскаў на гэтым участку мог затрымацца. Менавіта брыгадзе імя Дзяржынскага у складзе 5 атрадаў імя Жданова, імя Варашылава, імя Дзяржынскага, імя Катоўскага і імя Свярдлова была пастаўлена баявая задача па ліквідацыі варожага гарнізона ў Любчы і авалоданні пасёлкам. 2 ліпеня. Досвітак. Партызаны паспяхова выканалі аналагічную задачу ў вёсцы Вераскава. Неадкладна рушылі ў бок Любчы. З іх боку, акрамя пешых байцоў, у аперацыі прыняла ўдзел група з 50 коннікаў, артылерысты і мінамётчыкі. Націск партызан быў моцны і ў той жа дзень, 2 ліпеня, яны захапілі пасёлак. У палон трапіла 206 нямецкіх салдат. Узялі партызаны ў якасці трафеяў мінамёт, 9 кулямётаў, больш за 230 вінтовак і аўтаматаў, 60 000 патронаў. Аднак утрымаць Любчу да прыходу чырвонай арміі не ўдалося. Разведка паведамляла, што гітлераўцы падцягваюць да пасёлка рэзервовыя часткі, бронетэхніку і танкі. Іх бачылі паблізу вёсак Ачукевічы і Нягневічы. Партызаны былі вымушаны арганізаваць абарону Любчы з боку вёсак Сенна, Ачукевічы і Галынь. Але 6 ліпеня фашысты пачалі моцную атаку і стала зразумела, што боепрыпасаў не хопіць. І тады камандаванне брыгады прыняло рашэнне арганізавана адступіць. Нямецкія войскі зноў занялі Любчу, але ненадоўга. На супрацьлеглым беразе Нёмана ўжо быў чутны грукат савецкіх гармат. 8 ліпеня 1944 года 69-й стралковы корпус 49-й арміі і партызанская брыгада імя Дзяржынскага канчаткова авалодалі гарадскім пасёлкам Любча. У рашаючай бітве за яго акупанты панеслі сур'ёзныя страты, больш за 300 чалавек былі забіты і паранены.
У 10 гадзін таго ж дня, 8 ліпеня 1944 года, войскі 283-й дывізіі пад камандаваннем палкоўніка Канавалава увайшлі ў Карэлічы і працягнулі наступальны рух у бок Навагрудка. Нямецкія войскі былі грунтоўна падрыхтаваны да абароны горада. На подступах да Навагрудка дзейнічалі артылерыйскія разлікі. У распараджэнні акупантаў былі закрытыя танкавыя пазіцыі. Значныя часткі тэрыторыі паблізу горада былі замініраваны і абнесены калючым дротам. Да таго ж, гітлераўцы маглі разлічваць на падтрымку авіяцыі, а таксама спадзяваліся скарыстацца узвышаным размяшчэннем горада, выгадным для боку, які трымае абарону. Аднак, нягледзячы на гэта, іх супраціў быў зламаны цягам аднаго дня. Праўда, спачатку савецкія войскі сутыкнуліся з вялікімі цяжкасцямі пры спробе штурмаваць горад з усходу. Гарматы і кулямёты суперніка давалі шквальны агонь з замкавай гары, што затрымала прасоўванне 860-га стралковага палка на 2 гадзіны. Патрапілі пад варожыя снарады і кулі і байцы 858-га стралковага палка. Тады камандзір 856-га стралковага палка, падпалкоўнік Даўгаполаў, распачаў паспяховы абходны манёўр злева з мэтай увайсці ў горад з поўдня. Байцы палка перасеклі дарогу Баранавічы-Навагрудак і ўжо ў 14 гадзін былі ў горадзе. Яшчэ раней туды ўвайшлі разведчыкі 858-га стралковага палка, камандзір палкоўнік Баранаў і байцы гвардзейскага штурмавога інжынернага танкавага палка 143. У вызваленні Навагрудка ўдзельнічалі 143-й самаходны артылерыйскі полк, 5-я асобая армія, 28-я зенітна-артылерыйская брыгада, 23-я танкавая брыгада. Помнік макет танка Т-72 устаноўлены ў горадзе. Гэта даніна памяці менавіта яе воінам. Да 19 гадзін Навагрудак быў цалкам ачышчаны ад нямецка-фашысцкіх войскаў, і стралкі 856-га палка узнялі баявы чырвоны сцяг над касцёлам святога Міхаіла. Падчас штурму пацярпелі як будынак касцёла, так і сцяг, які меў 11 прабоін ад варожых куль. Спроба суперніка ў той жа дзень вярнуць горад пад свой кантроль прынесла яму толькі дадатковыя страты. Па 6 танкаў і бронемашын, 12 аўтамабіляў, новыя смерці і раненні. Нямецкае камандаванне было вымушана змірыцца са стратай Навагрудка. Вызваленне Навагрудчыны было адной з першых паспяховых наступальных акцый савецкіх войскаў падчас Беластоцкай аперацыі. Сёння наша радзіма, яе жыхары і госці ўспамінаюць трагічныя падзеі Вялікай айчыннай вайны і шчыра дзякуюць дзедам і прадзедам за перамогу, за мір, за шчасце, за незалежнасць. Колькі б не прайшло дзесяцігоддзяў, гэты памятны дзень назаўсёды застанецца адным з самых значных для нас святаў. Мы шчыра ўдзячны ўсім, хто змагаўся і абараняў наш раён у гады Вялікай айчыннай вайны, хто ўздымаў з руін Навагрудскі раён. З гадамі не цемянее веліч подзвігу салдат-вызваліцеляў, іх небывалага патрыятызму. Мы памятаем усіх, хто заплаціў цану за наша права жыць і працаваць на свабоднай зямлі. Яны выстаялі, яны не адступілі. Нізкі паклон усім, хто аддаў сваё жыццё і здароўе ў барацьбе за незалежнасць, хто перамог у сваёй вайне дзеля міру і спакою. Жадаем вам, дарагія землякі, невычэрпнай жыццёвай сілы, дабра, клопату родных і блізкіх, плённых поспехаў у працы ў імя будучых пакаленняў. Напярэдадні падзеі 7 ліпеня навагрудчане сабраліся, каб аддаць даніну памяці. Стартавала эстафета, аўтапрабег ля кафедральнага сабора ў Навагрудку. Удзельнікамі сталі прадстаўнікі прадпрыемстваў, арганізацый, устаноў і моладзь. А сёння ў Навагрудку прайшоў мітынг. Падрабязней пра гэтыя падзеі раскажу ў наступнай праграме. А зараз навіны краіны і рэгіёна. Славянскі базар прыедзе ў Гродна 9 ліпеня. Міжнародны фестываль «Славянскі базар» у Віцебску адправіўся ў маштабны тур па рэгіёнах Беларусі. Праект «Васільковы тур» прывязе частічку атмасферы галоўнай музычнай падзеі краіны тым, хто не можа прыехаць у Віцебск. 9 ліпеня фестывальную эстафету прымае Гродна. Гасцей чакае насычаная праграма. У ТРК «Трыніці» з 10 до 20 гадзін разгорнецца васільковы кірмаш.
кірмаш з беларускімі сувенірамі, вырабамі рамеснікаў і традыцыйнымі пачастункамі. Тут жа з 14 до 20 гадзін можна будзе наведаць фотавыстаўку. 35 імгненняў фестывалю. Гэта сумесны праект дырэкцыі фестывалю і агенцтва «Белта». Галоўная разыначка дня – конкурс «Фестывальная караоке з зоркай», які стартуе ў 18:00. Пераможцаў запросяць выступіць на сцэне славянскага базару ў Віцебску. У Гродзенскай абласной навуковай бібліятэцы імя Карскага ў 12 гадзін пройдзе фестывальны квіз. Віктарына аб гісторыі легендарнага фестывалю. Найлепшыя знаўцы атрымаюць брэндавыя прызы ад арганізатараў. Не прапусціце, 9 ліпеня Гродна стане часткай вялікага фестывальнага руху. Польшча з лютага 2022 года перадала ўкраіне зброю і ваенную тэхніку на $4,5 мільярдаў. Аб гэтым заявіў кіраўнік Мінабароны Польшчы Уладзіслаў Касіняк-Камыш. Інфармуюць польскія СМІ, размясціла «Белта». Вялікая частка траншэй на суму амаль 15 мільярдаў злотых паступіла ўкраіне ў 2022-2023 годах пры ўрадзе партыі «Права і справядлівасць». Цяперашнія ўлады рэспублікі перадалі Кіеву 1,5 мільярдаў злотых на ваеннае ўмацаванне. Таксама пацверджана, што па просьбе генеральнага сакратара НАТО і камандавання ўзброеных сіл ЗША ў Еўропе Варшава перадала Кіеву ракеты для сістэм «Патрыёт». Раней выданне «Віртуальна Польска» пісалі, што ў Польшчы заклікалі спыніць фінансавую дапамогу ўкраіне за правядзенне антыпольскай палітыкі. Віцэ-спікер Сейма Польшчы ад аб'яднання «Канфедэрацыя» Кшыштаф Босак заяўляў, што фінансаванне ўрада ў Кіеве і абцяжаранне Польшчы даўгамі шкодна і нерацыянальна. Адно са старажытных народных свят, прысвечанае сонцу і агню, урадлівасці і росквіту зямлі, купалле, прайшло маштабна і яскрава ў аграгарадку Брольнікі. Упершыню побывала на святе Ангелина Альшевская. О празднике узнала из социальных сетей и очень захотелось посетить. На самом деле при входе сразу окунулась в эту атмосферу, посетила мастер-класс по плетению венков. Вот труды наши. От праздников ожидаю положительных эмоций, ожидаю огонька. Очень интересно и очень здорово, что наши традиции поддерживаются. Адзначым, што купалле праводзіцца ва ўсіх мястэчках раёна, але на Валоўцы, як кажуць мястучковыя, свята перарасло ў масавае гулянне, якое прымае не 100 мясцовых жыхароў, навагручан і гасцей суседніх вёсак і раёнаў, а таксама за мяжы. Мне пашчаслівілася пагутарыць з Юліяй Стома. Жила много лет в Лиде, а судьба занесла в Италию. И в последнее время я видела очень много информации о том, как наши традиции восстанавливаются, не только поддерживаются, но и делаются масштабнее, интереснее, возвращение к корням. Я подобрала так путешествие, чтобы попасть под эту дату. И показывала всем своим друзьям и родственникам в Италии. Они сказали, в следующем году хотим и мы. Они меня послали первой на разведку и сказали, если понравится. Девчонки, мои сестры сказали, а куда ехать, зачем нам ехать в Минск, если у нас в Новогрудке в районе есть все. Я говорю, поехали. Мы думали, будет дождь, мы думаем, будет холодно, мы все равно поехали. Так что мы здесь. Какие впечатления первые? Вот сейчас вы спели куполинку. Честно, без всяких прикрас, просто мурашки. Потому что у меня трясется голос, губы, я волнуюсь, потому что все-таки какое-то ДНК, оно есть. И аист летит. И речка идет, и девчонки такие красивые наши. Ну, красивые люди, добрые, красивые, чистые, зелень вокруг. Ну, просто живи, наслаждайся. На беразе ракі Валоўка ўжо больш 5 год свята здзіўляе прыемна. Вось і сёлета было на што паглядзець. Разнастайная і насычаная праграма працягнулася да позняй ночы, і кожны, хто яе наведаў, стаў удзельнікам дзейства, дакрануўся да старажытных традыцый. Пачалося свята з традыцыйнага шэсця па вуліцах аграгарадка. Дзяўчаты і юнакі ў народных строях з вянкамі і яркімі стужкамі спявалі песні і запрашалі ўсіх акунуцца ў свет купальскай ночы. Гасцей народнага гуляння пазнаёмілі з гісторыяй зараджэння свята, традыцыйнымі абрадамі і варожбамі, усе жадаючыя змаглі сплесці сабе вянок з папараці і разнатраўя. Менавіта вянок стаў самым яркім атрыбутам свята.
з чым згодна і Дар'я Алішчук. По традиции на праздник Ивана Купала девушки спускали свои веночки по речке для того, чтобы найти суженого и ряженого. Я еще, конечно, не собираюсь замуж, но считаю, что эта традиция очень красивая и с радостью бы в ней приняла участие. Са святочнай сцэны дарылі добры настрой і вадзілі карагоды разам з гледачамі удзельнікі групы «Уладары» з Ваўкавыску і заслужаны калектыў песні і танца «Талака. Горад Ліда». Падарылі ўсім масу станоўчых эмоцый і ўраджанняў артысты з Брольнік. У гэты вечар панавала выдатная атмасфера. А вось у мінулым годзе на свяце выступаў сямейны дуэт «Сваі». Яны былі вельмі ўраджаны дзействам, таму ў гэтым годзе наведалі Брольнікі усёй сям'ёй. Хочется сказать огромное спасибо организаторам подобных прекрасных праздников, через которые мы сами и наши дети могут вернуться в удивительное прошлое. Конечно, праздник здесь, в Брольниках, он уже осовремененный. Это очень актуально не только для нас, наших родителей, но и, конечно, для наших детей. Такие праздники нужны. Мы уже не первый год приезжаем именно сюда, где с удовольствием питаемся, заземляемся, возвращаемся к истокам. Поэтому, пользуясь случаем, всем огромный привет. И, конечно же, огромное спасибо организаторам. Купалье – это праздник всех поколений. Чего ожидаете от праздника? Праздник – это всегда ожидание чуда, поэтому мы с папой уже свою папороть-петку нашли, поэтому искренне желаем и верим в то, что наша дочка обязательно найдет тот самый цветок счастья, после которого ее жизнь станет еще ярче. Хотя в нашей прекрасной Беларуси куда лучше, но не будет хотеть стать лучше только тот, кто не мечтает. Мы мечтаем, а мечты сбываются. Вакол сцэны разгарнуліся гандлёвыя рады і палаткі з сувенірамі, салодкай ватай, папкорнам і іншымі прысмакамі. Для самых маленькіх гасцей свята была арганізавана дзіцячая пляцоўка з надувнымі батутамі, атракцыёнамі і іншымі забаўкамі. Кульмінацыяй свята стала запальванне купальскага вогнішча, вакол якога вадзілі карагод і дзеці, і дарослыя. А пасля ўсе шукалі папараць-кветку. Безумоўна, галоўная частка свята засталася за кадрам, бо самае цікавае адбывалася толькі з надыходам ночы. На связи инспектор энергогазинспекции Реки и озера Владислав Новокрудского Бушмич. района являются прекрасным местом для любителей рыбной ловли. Однако, выбирая место для рыбалки, следует помнить, что любой водоем в месте пересечения с действующей воздушной линией электропередачи является очень опасным местом. На сегодняшний день в распоряжении рыбаков имеется большое разнообразие удилищ. Изготовленные из современных синтетических токопроводящих материалов, они представляют собой реальную опасность при ловле рыбы в охранной зоне линии. Длина удочки достигает 6 метров и более, что соизмеримо с расстоянием от проводов воздушных линий электропередачи до земли. Опасность электричества в том, что порой не требуется даже прямого контакта с токоведущими частями. Риск поражения возникает при приближении к ним на недопустимое расстояние. Так, в 2025 году в Браславском районе Витебской области при передвижении с разложенной углепластиковой удочкой от одного места ловли рыбы к другому пострадавший приблизился удилищем на недопустимое расстояние к проводам воздушной линии 110 кВт и попал под действие напряжения, вследствие чего на нем загорелась одежда. А 11 мая этого года в Минском районе 59-летний минчанин с внуком отправились на рыбалку к реке Свислочь. Во время пути мужчина нес с собой длинное 7-метровое удилище и оказался в непосредственной близости от линии электропередачи напряжением 10 кВт. Приблизившись на небезопасное расстояние к токоведущим частям, он упал на землю и почувствовал боль в руке. К счастью, беспечный рыбак остался жив. Внук его не пострадал. Как выяснилось, мужчину спасли резиновые сапоги. Для недопущения подобных случаев Госэнергогазнадзор напоминает: запрещается ловить рыбу в водоемах под воздушными линиями электропередачи и их охранных зонах. Запрещается проходить с поднятой вверх или лежащей на плече разложенной удочкой под проводами воздушных линий электропередачи. Запрещается ловить рыбу в грозу, так как вода и снасти являются хорошими проводниками электрического тока. Необходимо соблюдать требования знака о запрете рыболовства. Ловить рыбу опасно для жизни, охранная зона. Знак устанавливается в местах пересечения или сближения воздушной линии с водоемами.
Рубрика «Оперативная обстановка». В ходе проведения проверок по поступившим в Новогрудский РОВД заявлениям и сообщениям о преступлениях сотрудниками Новогрудского РОВД установлены подозреваемые лица по части 1 статьи 205 Уголовного кодекса Республики Беларусь в отношении неработающего гражданина, жителя города Новогрудка, который 11 июня около 1:30 ночи вблизи магазина по улице Волчецкого в Новогрудке совершил кражу оставленного без присмотра рюкзака с различным имуществом, причинив ущерб на общую сумму в 150 белорусских рублей. В соответствии со статьей 205 УК Республики Беларусь «Тайное похищение имущества, кража» наказывается общественными работами или штрафом, или исправительными работами на срок до 2 лет, или арестом, или ограничением свободы на срок до 3 лет, или лишением свободы на тот же срок. То же деяние, совершенное повторно, либо группой лиц, либо с проникновением в жилище, наказывается штрафом или исправительными работами на срок до 2 лет, или арестом, или ограничением свободы на срок до 4 лет, или лишением свободы на тот же срок. Те же деяния, совершенные в крупном размере, наказываются ограничением свободы на срок от 2 до 5 лет или лишением свободы на срок от 2 до 7 лет со штрафом или без штрафа. Те же деяния, совершенные организованной группой либо в особо крупном размере, наказывается лишением свободы на срок от 3 до 12 лет со штрафом. Зарегистрирована информация об обнаружении и изъятии наркосодержащих растений на приусадебном участке в агрогородке Вселюб. Обнаружено и уничтожено 0,8 кг масляничного мака. На приусадебном участке в деревне Делятичи обнаружено и уничтожено 0,3 кг масляничного мака. В соответствии со статьей 17.1 КАП Республики Беларусь незаконный посев и/или выращивание растений либо грибов, содержащих наркотические средства или психотропные вещества, без цели их сбыта или изготовления либо иного получения наркотических средств или психотропных веществ, влекут наложение штрафа в размере до 20 базовых величин. Напоминаем, что по 15 сентября на Гродненщине проводится специальная программа МАК. О соблюдении правил пожарной безопасности рассказывает старший инспектор сектора пропаганды и взаимодействия с общественностью райотдела МЧС Наталья Фастенкова. Здравствуйте, уважаемые радиослушатели. 4 июля в 7 часов 55 минут подразделения МЧС выезжали в деревню Ретемля, где на одном из подворий горела баня. Выяснилось, что накануне случившегося хозяин проводил сварочные работы внутри строения. Через некоторое время после завершения работ его супруга увидела дым, выбивающийся из-под кровли, и сообщила о случившемся в МЧС. До прибытия спасателей мужчина пытался самостоятельно справиться с возгоранием. Работники МЧС ликвидировали пожар. Огнем повреждена кровля, перекрытие, закопчены стены и потолок. Рассматриваемая причина возникновения ЧП – неосторожное обращение с огнем при проведении сварочных работ. МЧС напоминает, что перед началом сварочных работ следует проверить исправность аппаратуры и наличие средств пожаротушения. Важно исключить попадание искр на сгораемые конструкции и материалы. Хранить бензин, растворители и другие подобные вещества необходимо в плотно закрывающейся таре. Периодически наводите порядок в помещении и воздержитесь от использования открытого огня. Если вы стали очевидцем какой-либо чрезвычайной ситуации, расскажите об этом спасателям по номерам 101 или 112. Сообщите точное место происшествия и опишите наиболее важные детали. Предоставьте диспетчеру ваш номер телефона, чтобы в случае необходимости он смог уточнить важную информацию. И помните, что чем раньше вы позвоните, тем больше шансов на спасение людей и их имущества. А самую актуальную информацию вы можете найти на нашем сайте grodno.mчs.gov.by. Берегите себя и тех, кто живет с вами рядом. Погоня за дешевыми брендами и нереальными скидками делает вас уязвимее. Покупка товаров через непроверенные интернет-страницы, торговля криптовалютой, поиск стоковых и конфискованных товаров. И вы на крючке у злоумышленников. Мошенники шантажом заставят вас перечислить огромные суммы денег, утверждая, что вы спонсируете терроризм или другие противоправные деяния. Не дайте себя обмануть. Будьте бдительны, не заходите по ссылкам, в которых не уверены. Не перечисляйте деньги неизвестным продавцам. Не вступайте в разговор или переписку с сомнительными людьми. Не попадайтесь на крючок. Берегите себя.
І гэта ўсе навіны на сёння. З вамі была Вікторыя Крывапуст. Сустрэнемся заўтра.